Стварэнню трывалай базы для жывёлагадоўлі асаблівая ўвага на пасяджэнні гомельскага аблвыканкама. Раёнам вобласці трэба нарыхтаваць больш за 190 тысяч тонн сена, каля 2 мільёнаў тонн сенажу, звыш 3,5 мільёнаў сіласу. Галоўны акцэнт на якасці. Іван Крупко падкрэсліў, упор трэба зрабіць на прагрэсіўныя тэхналогіі, а менавіта на нарыхтоўку з упакоўкай у палімерныя матэрыялы. Усе тэхнічныя магчымасці для гэтага ў гаспадарак ёсць. На сегодняшний день заготовлено порядка миллиона тонн сенажа, 42 тысячи тонн сена. Это 7,52 центнера кормовых единиц. Это плюс 2,62 центнера кормовых единиц к уровню прошлого года на одну условную голову. На сегодняшний день ведется еще активно заготовка сенажа, заготовка сена. Уже на отдельные районы начали второй укос зеленой массы, что сегодня мы планируем заготовить со второго укоса порядка 3 центнеров кормовых единиц еще дополнительно для общественного поголовья кормов. Іван Крупко адзначыў, працаваць даводзіцца ў няпростых кліматычных умовах. Стаўка на культуры здольная даваць максімальную аддачу ва ўмовах дэфіцыту вільгаці. Асноўная з іх – люцэрна, засухаўстойлівая і пажыўная культура. Для выканання маштабных планаў вобласць задзейнічае каласальны зямельны рэсурс. Пад шматгадовыя травы адведзена больш за 170 тысяч гектараў.